Якуб Колос, Крыница, в полном содержании. Но перед тем, как начать это видео, ребята, меня зовут Кристина. Вы находитесь на канале Anomal. Вижу подписка, лайк, колокольчик, комментарий. Комментарии я печатаю, подписки. Я очень радуюсь своим подписчикам, потому что на меня подписан всего лишь 1% зрителей. 1%. Напишите в комментариях, сколько у меня реальных зрителей, пожалуйста. Ставим лайки, поддерживаем меня в других социальных сетях. Ссылочки есть в описании. И мы начинаем. Может, вы и не поверите, что это все правда. Да, а лети так и оно было, ти не так, спрачаться не буду. Скажу просто, гэтая крынічка, напэўна, частавала сваёю вадой яшчэ ваших дзядоў-прадзедаў. Яе вада найчыстейшая слёзы веставых хмарак, што от узнікнення свету ходзіць над землёй такімі прыгожымі чародкамі. Яе беражкі аксамітныя, межы з-пад гэтых аксамітаў зяе золата жоўтых пяскоў. А тыя землі, што ляжалі побач, колькі хараства, колькі мудрага задумення было ў іх. Не дзіва, што тут, каля крынічкі, кіпела жыццё, бо кожнаму хацелася стаць бліжэй да вады, каб палюбавацца на сваё ўласнае хараство. У яе люстэрка, як гэта любілі рабіць прыгожыя краскі. Другим хотелось послушать цікавую музыку, якую складали дробненькие хвальки, скачучи с каменчика на каменчик. Третья блукали тут, каб крыху отпочить у прохолоди блескучих хваль. Четвертые гарнулися сюды, просто глядячи на других. Але крынічка была такая скромная, такая сарамяжлівая, што нават не зварачала ўвагі на сябе самую і ніколечкі не ганарылася сабою. Цякла і цякла сабе туды, куды несла яе нязнаная сіла, нават не думаючы пра тое, якую важную ролю ў аб'яднанні жыцця выконвала яна. А тая гара, што дала ёй пачатак жыцця, пазірала на яе з любасцю і гордасцю маці. Часамі яе жоўтыя камяністыя схілы асвятляліся такой радасцю, такой усмешкаю здавальнення, што ўсім рабілася лёгка, добра, ціха, мірна. Найчасцей гэта здарылася тады, калі ўсё вакол пачынала абуджацца пасля ночы. З-за далёкіх рубяжоў зямлі, дзе неба так нізка нахіляецца да яе, уздымалася залатая карона. Яе агнявістыя, бліскучыя праменні, як стрэлы, разляталіся па зямлі і па небе. Лясны жаваранак і салавейка ў цяністых кустах стараліся на выперадкі павітаць сонейка першымі, і песні іх дрыжалі прыгожай музыкаю у хвалях паветра ціхай раніцы, і трудна было сказаць, хто з іх лепей спявае. Але часы змяніліся, і бывала, нейкі смутак ахопліваў гару. Тады яна агортвалася сівую намёткаю тумана і аб нечым моста тужыла. Ніхто не ведаў, якія прычыны засмучалі гэтую добрую горку, а гара маці, як відаць, думала аб далейшай долі свае дачкі. Чулая матчына сэрца адгадвала тое, чаго так часта не можа прадбачыць нават сталы розум, узбагачаны веданнем з'яў і умоў жыцця. «Эх, дачушка, дачушка!» – уздыхала гара. «Чаго, матулечка, так цяжка уздыхаеш?» – пытала крынічка. «Эх, любачка, ты яшчэ мала жывеш на свеце і шмат чаго не цяміш, блазніца. А я, стоячы тут з незапомных часоў, навучылася бачыць тое, чаго не бачыш ні ты сама, ні гэтыя пышныя і крыху надзіманыя дубы, ні наогул усе большыя і меншыя тутэйшыя жыхары. Толькі людзі, і то не ўсе, а самыя сталыя, самыя разумныя з іх, што пільна і пранікнёна ўглядаюцца ў кнігу жыцця зямлі, могуць трошкі разбірацца ў гэтых справах. Што ж ты хочаш сказаць, матуля? Мілая дачушка, давно я заважаю, што ў зямлі дзеецца штось нядобрае. Чую маё сэрца, што нейкая сіла рыхтуецца павясці цябе па другой дарозе. А што можа рабіцца ў зямлі, спытала здзіўленая і зацікаўленая крынічка. Зямля такая спакойная,
нерухомая, як быццам зусім акамянела і застыла. Слухалі травы, слухалі краскі, слухалі ракітнік і лазняк. Птушкі нават салавейка прыпыніў сваю песню і прыслухоўваўся да гэтай размовы. Усім здавалася, што нікога на свеце няма разумнейшага за крынічку, бо аб такіх цікавых і мудрых рэчах гаманіла з імі яна. А тут і крынічка шмат чаго не ведае, і ўсе замерлі, так уважліва слухалі яны гэтую гаворку. «Эх, неразумная дзіцятка, — сказала гара, — гэта толькі па вярхоўнаму воку не відно нічога. Зямля жыве, і ў жыцці многа-многа змен. Толькі ж яны выяўляюцца так павольна, так непрыметна, і на першы погляд здаецца, што яна скончыла кола свайго існавання. А ты вазьмі вецер, чаго толькі не робіць ён, а гэтыя прыгожыя хмаркі, што любяць так часта прапаўзаць над намі, каб адбіцца ў люстры тваім чыстай вады, а іншыя схованы ў нетрах зямлі сілы. Але не ў гэтым справа, пра гэта мы гаворым другім разам. Справа ж у тым, што цябе хочуць павярнуць на другую дарогу. А чым жа, матуля, гэта кепска? Ну і пайду і пабягу ў другіх берагах. Скажу табе, родная, мне і самой хацелася паглядзець на другія абшары Божага свету. Засмуцілася старая гара, пацямнелі яе прыгожыя схілы, бо вечар павольна апускаўся на зямлю, і за далёкімі пагоркамі хавалася сонца. «Я мушу перасцерагчы цябе, дачушка», – зноў сказала гара. «Науперад ты добра падумай, а ўжо тады выбірай свой лёс. Ніхто, дачушка, не можа стрымаць твайго жадання, і ты пойдзеш туды, куды цябе так цягне твая цікавасць. Ты пойдзеш у другі бок, у другія краі панясеш сваю ваду. Праўда, ты спаткаеш шмат новых з'яў, угледзеш тое, што табе і не снілася. Але памятай, дачушка, успомніш ты сваю старую матку, успомніш аксаміты тваіх беражкоў і залатое сваё дно, і моцна-моцна пацягне цябе сюды, бо сярод чужынцаў ты згубіш свой воблік, сатрэшся з твару зямлі. А я тут буду стаяць адна, і туга разлукі з табою высушыць маё сэрца. Ты паглядзі вон там, бачыш, стаіць горы, а на іх расце лес. Гэта ўсё мае сваячкі, а не сягоння-заўтра яны, таксама як і я, дадуць пачаткі новым крынічкам. Яны будуць бегчы сюды, а калі б ты пачакала, дык яны зліліся б з табою. Накіл зямлі якраз ідзе ў гэты бок. Тады б вы сталі магутнай ракою, і ў гурце вам не страшна было б каціцца ў свет. Вас ніхто не адолі, і вы не страціце сябе на чужыне. Вы б ажывілі ўвесь гэты край, ён стаў бы багатым усім на зайздрасць. І яшчэ скажу табе адно, калі ты пачуеш, як здрыганецца зямля, ды хутчэй як мага старайся перарэзаць, прабегчы абвал, які ляжа у поперак твае дарогі, а ты пацячэш па старым жолабе. А не зробіш гэтага, дык ужо будзеш прымушана звярнуць на другую дарогу, куды цябе горне гэта няяснае, такое павабнае жаданне навіны. Увечар даўно кінуў намётку шараватага змроку на заціхаючую зямлю. Гара маўчала, ціха разважаючы аб чымсьці. Поўны месяц устаў на небасхілі. Яго таемная і тужлівая водблік разліўся над ціхімі разлогамі зямлі і неба. Крынічка ўсё бегла, гнала хвальку за хвалькай, поўнае задуменне. Булькала і звінела, як музыка, зачароўваючы зялёныя беражкі. Золотые мары снаваліся над пахіленымі галоўкамі прыгожых красак. Месячык падплыў яшчэ вышэй і кінуў сваю касу ў лона крынічкі і зачараваў яе. Цяпер ёй яшчэ мацней захацелася ісці далёка, бо ёсць невыразнае хараство ў гэтых прыгожых далях, у гэтых няясных парываннях да невядомага. Прыгожыя мары летуценні раптоўна перабіліся. Крынічка пачула, як пад ёю здрыганулася зямля.
Тяжкая глыба оторвалась от горы матки и загородила ей дорогу. «Я не пробьюся, я не пробьюся», – прошептала Криничка. «Хучей, хучей, дочушка, ты здолеешь пробиться!» Змаченная любостью и страхом перед дорогой, дорогой страты тревожно казала гора. «Я не пробьюся! Что ж, на новую дорогу!» И у другий бог побегла Криничка. Заплакала гора буйными росами. Осиротела старая гора. Пролетел куды соловейка. Посохли пригожие краски. И желтыми песками засыпал ветер пригожую дорожку Крынички. Народились и потекли другие крынички, утвораючи новое житё. А гэтае, калі шумливое и веселое, место почало замирать и глухнуть. И только гора с обветренными схилами еще свечила об давнейших часах полного життя. Нават трава не росла тут. И только непотребовальный сівец, який привык до тяжких умов життя, сям там раскидался купинками по горы. Пройшел час. Была раница. Адвечная сонейка, покорная закона вышейшего розуму, починала новый день. Тихо уздымался над лагчинами туман. Кричали десь гуси. Лесовы жаворонок уже основался у небе и витал ясное солнце. И он так и застался тут, каля гэтай горы сироты. И только один разгонял я журбу. Часами усмешка засмученной радости освячала ее желтые схилы. Скончивши песню, жаворонок сел на камень, что лежал на самом версе горы, и сказал: «Послухай, мати, а до тебе пришли дорогие гости, только яны боятся зернуть тебе у вочи». На купинках сивца блещали, як слезы, буйные кропли росы. «Ах, милая матуля», – загомонили кропли, – «мы пришли, бо вельми ж смутились по тебе у далеких неведомых краях. Мы частки твоей родной крынички, что текла с твоего сердца. Даруй же нам, матка, что мы не послухали тебе и рассказали об своем бадянне». Об чем могли сказать, яны подумайте сами. Хорошим сказала: «За то, что вы не послухали своей матки и кинули свою родиму, вы будете вечно кружиться по свете и николи не сбудете своей жальбы по родных кутках, и нигде не будете иметь вы притулку на свете». Пригрела сонейка, зазяли кропельки дорогими каменями и сникли. Куды ж яны делися? Куды? 1921 год. Итак, ребята, всем спасибо за просмотр. Напоминаю, что вы были на самом лучшем канале на свете, который называется Nonvol. Еще раз, самый лучший канал, потому что здесь есть абсолютно вся школьная программа по русской и белорусской литературе за 5-11 классы. Поэтому, если вы еще учитесь в 5 классе, то, ребята, мы с вами будем видеться много-много лет. Поэтому подписывайтесь, делитесь со своими одноклассниками, пишите комментарии, я на них отвечаю, их печатаю. Всем спасибо за просмотр, увидимся совсем скоро, буквально в следующем видео. Пока-пока.